Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. У Гомеля новы мэр. Кіраўніка прадставілі калектыву гарвыканкама. Першая чарга ў рэалізацыі. У Раманавічах распачалося вялікае дарожнае будаўніцтва. Трансгранічная пагроза. Гомельшчына ўзмацніла ахову ад лясных пажараў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння на 18-й сесіі Гомельскага гарадскога савета дэпутатаў зацвердзілі на пасадзе новага мэра. Старшынёй Гомельскага гарвыканкама назначаны Руслан Пархамович. Адпаведнае рашэнне прыняў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, адзначыўшы сур'ёзны кіраўнічы вопыт новага мэра. Да гэтага часу Руслан Пархамович працаваў памочнікам прэзідэнта інспектарам па Гомельскай вобласці. Раней ён на працягу 5 гадоў узначальваў Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва. Звяртаючыся да калектыву, новы старшыня гарвыканкама падкрэсліў: у горадзе ёсць падмурак і кропкі росту, пра якія не варта забываць. Урачыста павіншаваў і ўручыў пасведчанне старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко. Асаблівыя словы ўдзячнасці ад губернатара ў адрас Уладзіміра Прывалова. Старшыня аблвыканкама асобна падкрэсліў: за час яго кіраўніцтва Гомель здзейсніў прыкметны рывок у развіцці. У горадзе адкрываліся новыя спартыўныя і забаўляльныя пляцоўкі, прыгажэла інфраструктура, а ландшафтны дызайн стаў сапраўднай візітнай карткай. Велізарны пласт работы ўзняты ў сферы гістарычнай памяці, ад маштабных вулічных муралаў да рэстаўрацыі ключавых аб'ектаў і адкрыцця новых помнікаў. Фестывалі, кінатэатры пад адкрытым небам і маштабныя святы аб'ядноўвалі тысячы гараджан. Яшчэ адно назначэнне на Гомельшчыне ў Мазырскім раёне. Яго ўзначаліць Александр Верамеев, экс-старшыня Петрыкаўскага райвыканкама. Новы кіраўнік і на беларускім металургічным заводзе. Гэта кіруючая кампанія холдынгу. У яго складзе 5 прадпрыемстваў. Александр Саковіч становіцца ля руля галаўной кампаніі. Ён прыходзіць на прадпрыемства з апарату Савета міністраў. Гомель 20 раз стане цэнтрам прыцягнення для сусветнага бізнесу. Юбілейны эканамічны форум збярэ больш за 400 удзельнікаў. Праграма разлічана на 2 дні – 21-22 мая і абяцае стаць рэкорднай па колькасці новых кантактаў і перспектыўных праектаў. У гэтым годзе работа форуму падзелена на 5 тэматычных секцый, якія пройдуць непасрэдна на вытворчых пляцоўках рэгіёна. Свой удзел пацвердзілі прадстаўнікі 13 замежных краін. Асаблівую цікавасць выклікае пашырэнне геаграфіі. Упершыню на гомельскую зямлю прыбудуць дэлегацыі з Японіі і Аб'яднаных Арабскіх Эмиратаў. 22 мая мы всех гостей приглашаем на пленарное заседание, которое будет проходить у нас на улице Ланге, в общественно-культурном центре. И после этого мероприятия мы будем организовывать масштабную выставку достижений Гомельской области, где наши гости и партнеры смогут воочию посмотреть и ознакомиться с нашим потенциалом области. Паралельна на пляцоўках форуму пройдзе 5-й бізнес-форум Гомель-Бранск. Супрацоўніцтва з расійскім рэгіёнам-суседам даўно выйшла за рамкі простых паставак. У гэтыя 2 дні плануецца падпісанне дакументаў аб супрацоўніцтве, якія замацуюць намеры бакоў у прамысловасці, будаўніцтве і сацыяльнай сферы. Добрая навіна для жыхароў Раманавічаў, а дакладней індывідуальнай жылой забудовы Раманавічы-1. Тут пачалі запланаваны комплекс работ па добраўпарадкаванні. У планах пракласці некалькі дзясяткаў тысяч квадратаў дарожнага пакрыцця, азеляніць прыдарожныя зоны, на асобных вуліцах уладкаваць падземныя камунікацыі. На месцы падзей пабывала наша здымачная група. Аграрыям дождж у дапамогу, а вось будаўнікам перашкода. Атмасферныя ападкі могуць дрэнна адбіцца на якасці дарожна-будаўнічых работ, а таму ў сонечныя дні работа вядзецца асабліва інтэнсіўна. У раёне індывідуальнай жылой забудовы Раманавічы-1 працуюць брыгады 7 прадпрыемстваў. У кожнай свой фронт работ, адначасова на некалькіх локациях працуе до 40 человек. Вот обещают дожди в ближайшие дни, поэтому мы максимально стараемся подготовить. Мы сегодня делаем хороший, в принципе, объем. Ну, как и каждый день, в принципе.
Сколько в день прокладываете, удается? Ну, дорожного бордюра стараемся 70-80 в среднем прокладывать. Генпадрядчик Гомельский 27-й будаўніча-монтажны трест раскрывае планы. Зараз ідзе падрыхтоўка асновы пад асфальт, на адной з вуліц пакладуць дарожную плітку. А на гэтым участку дарога з'явіцца крыху пазней. Тут ідзе прокладка ліўнёвай каналізацыі, так што мясцовым жыхарам трэба крыху пацярпець. Работают сейчас по улицам Музыкальная, Красный Маяк, Кузнечная. По 1А кварталу у нас остались только дорожки закончить по асфальтированию. Ну, основной сейчас упор делаем на один квартал В, на котором необходимо сейчас проложить основную часть асфальта по дорогам. Если касается в объемах, то это порядка остатка 20 тысяч квадратов. Это по основным дорогам. И порядка большой объем работ по асфальтированию дорожек. Это порядка 50 тысяч квадратов в целом по Романовичам 1. Это квартал А, Б, В. Асноўны бюджэт работ 5 мільёнаў рублёў, аднак ужо прынят рашэнне на выдачу дадатковага ў суме яшчэ 7 мільёнаў. Спецыялісты падлічылі, грошы павінна хапіць злішкам. Некаторыя працы плануецца скончыць ужо ў чэрвені. В этом году мы должны подойти к точке завершения по кварталу 1А и Б, это 100%. Ну и по кварталу В, я думаю, будем идти к тому, чтобы его тоже закончить. Дорожным перспективам першими, зразумела, узрадовались водители и мясцовые собаководы. Я с собакой часто гуляю. Да, кстати, каждый день работают. Надеюсь, что сделают нормально, хорошо и будут нормально ездить машинам. Еду в гости к сестре, приятно удивлен. Строятся дороги, приятно, красиво, хорошо будет поехать. Молодцы. Ирина Дробышевская, Александр Швыдаков, телерадиокомпания «Гомель». Ва ўкраінскай зоне адчужэння працягваецца барацьба з маштабным лясным пажарам плошчай звыш 1200 гектараў. Імкліваму распаўсюджванню агню спрыяюць парывісты вецер і засуха. Адлегласці да беларускіх межаў пакуль дазваляе працаваць на апярэджанне. У камарынскім лясгасе падрыхтаваны рэзерв сіл, а падраздзяленні суседніх ведомстваў знаходзяцца ў стане хвіліннай гатоўнасці. Маніторынг сітуацыі ідзе 24/7. Галоўная мэта – папярэдзіць любую пагрозу яшчэ на далёкіх подступах до белорусского лесу. Здесь не предсказать, потому что ветер меняется несколько раз на день. Это все-таки природа. По границе с Украиной у нас противопожарный разрыв сделан 25 метров. Поэтому тут ничего сильно не угрожает. Но, во всяком случае, наши работники лесной охраны мониторят по видеонаблюдению. Пожар в Чернобыльской зоне нам пока не виден. Это говорит о том, что он находится от границы порядка 15 километров. Наша лесная охрана ситуацию мониторит, поэтому при необходимости наши работники будут, если будет какая-то угроза лесному фонду, наши работники незамедлительно выйдут встречать этот лесной пожар. Больш трывожныя навіны прыходзяць з Лельчыцкага района. Тут полымя ўжо ўшчыльную падабралася да дзяржаўнай мяжы. У зоне максімальнай рызыкі Мілашэвіцкі лясгас. Каб не дапусціць пераходу агню на нашу тэрыторыю, створаны магутны абарончы кулак. Сцягнутыя сілы 7 лясных гаспадарак Гомельшчыны. Назіранне вядзецца кругласутачна, сітуацыя на асабістым кантролі міністра лясной гаспадаркі. Лясны пажар у зоне адчужэння не паўплываў на радыяцыйны фон на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. 12 пунктаў вымярэння ў Гомельскай вобласці забяспечваюць бесперапыннае абнаўленне дадзеных. Сітуацыя застаецца стабільнай. Спецыялісты не зафіксавалі перавышэння натуральнага гамафону. По данным отдела метеорологических наблюдений, в последнее время преобладает северо-западное направление ветра, что не способствует переносу воздушных масс на территорию Гомельской области с территории сопредельного государства. Также в настоящее время радиационная обстановка на территории Гомельской области сохраняет стабильный характер. Превышение уровней мощности дозы гамма-излучения над многолетним установившимися значениями не зафиксировано. Радыяцыйны фон на тэрыторыі Беларусі знаходзіцца пад пастаянным кантролем. Штодня інфармацыя аб узроўнях магутнасці дозы гама-выпраменьвання публікуецца на афіцыйным сайце belgidromet.by.
Ад ідэі да дзеяння ў рэгіёне стартаваў 3-й сезон адукацыйнага курса «Школа рэгіянальнага развіцця». Гэты адукацыйны інтэнсіў распрацаваны спецыяльна для актыўных грамадзян, гатовых браць ініцыятыву ў свае рукі. Галоўная фішка курса – ніякай сумнай тэорыі. Удзельнікаў не проста вучаць пісаць заяўкі на гранты і субсідыі. Іх вучаць галоўнаму бачыць рэальныя жывыя праблемы сваіх рэгіёнаў, якія патрабуюць неадкладнага рашэння. Сегодня мы проводим в новом формате. Мы пригласили представителей комитетов и управления Гомельского областного исполнительного комитета, чтобы обсудить и различные вопросы нового в законодательстве, по работе с обращениями граждан, по земельным вопросам, чтобы найти точки соприкосновения для реализации новых проектов. За 2 папярэднія гады праект даказаў сваю эфектыўнасць. Дзясяткі ініцыятыў выпускнікоў школы ўжо працуюць на месцах. У 3-м сезоне геаграфія і амбіцыі удзельнікаў выраслі. В первую очередь это возможность изучить начало зарождения гражданской инициативы и последующую реализацию на других территориях. Это в первую очередь возможность задать вопросы специалистам областных служб и получить на них компетентные ответы. И, конечно, это возможность общения с коллегами, это обмен опытом по реализации гражданских инициатив. Адукацыйны марафон пройдзе на працягу месяца. За гэты час актывісты пераадолююць ад сырых ідэй да гатовых бізнес-планаў. А першыя вынікі працы школы рэгіянальнага развіцця жыхары абласцей убачаць ужо ў бліжэйшы час, калі лепшыя грамадзянскія ініцыятывы пачнуць увасабляцца ў жыццё. Не проста памочнікі, а прафесіяналы высокага класа з вялікім сэрцам і самым шырокім спектрам задач. Сёння ў свеце адзначаюць Дзень медыцынскай сястры. Гэта падстава яшчэ раз сказаць дзякуй тым, хто побач у цяжкія моманты выходжвае, дае лекі, перавязвае, а яшчэ падтрымлівае словам. Пра прафесію для самых чулых у матэрыяле Уладзіславы Галабокінай. Эмпатыя, міласэрнасць і спачуванне – гэта ўсё пра медыцынскіх сясцёр. Для гамельчанкі Аліны Антонавай шлях у прафесію пачаўся яшчэ ў дзяцінстве з гульні ў доктара. Пасля школы дзяўчына паступіла ў Мінскі дзяржаўны медыцынскі каледж, які паспяхова скончыла па спецыяльнасці сястрынская справа. Яе першае і адзінае месца працы – Гомельская психиатричная больница. Тут Аліна працуе ўжо 6 гадоў. Мне нравится в моей профессии абсолютно все, начиная с того, что я очень рано встаю и поздно заканчиваю. Общение с людьми, общение с коллективом, выполнение инъекций. В принципе, вот эта вся медицинская рутина, она очень затягивает. Когда у тебя еще и такой прекрасный коллектив, когда тебя окружают талантливые коллеги, это еще больше тебя вдохновляет на то, чтобы продолжать работать в медицине, в дальнейшем в ней развиваться. Аліна Антонова працуе ў псіхіятрычным аддзяленні нумар 2, разлічаным на 80 ложкаў. У сваёй працы медсястра сутыкаецца з рознымі станамі пацыентаў, як з крызіснымі, так і з пагранічнымі. У яе абавязках забор крові, кропельніцы, ін'екцыі і вядзенне дакументацыі. В основном у нас работы, конечно, много. Порядка 30 капельниц в день мы ставим. Порядка 15 уколов у нас в день. Заборов крови тоже порядка 15-20 человек. Я люблю пациентов. Для меня они как мои родственники. То есть я к ним отношусь как к своим потенциальным родственникам. Когда ты к человеку со всей душой, то ты ощущаешь отдачу. Напярэдадні міжнароднага дня медыцынскай сястры ў Гомелі выбралі лепшую прадстаўніцу гэтай прафесіі. За ганаровае званне змагаліся 13 канкурсантак. Кожная з іх працуе не менш за 3 гады і мае кваліфікацыйную катэгорыю. Конкурсная праграма ўключала праверку ведаў, а таксама творчае заданне. Па выніках усіх выпрабаванняў Аліна Антонова стала лепшай. Медицинская сестра – это правая рука врача всегда. И, как правило, всегда она находится где-то в стороне невидимой, но без помощи медицинской сестры ни один врач не может обойтись. Профессия медсестры – это не просто работа, это призвание. И здесь не бывает
просто случайных людей. Ва установах аховы здароўя Гомельскай вобласці працуе каля 11 тысяч медыцынскіх спецыялістаў сярэдняга звяна. Гэта кваліфікаваныя спецыялісты, якія часта з'яўляюцца ключавым звяном у лячэбным працэсе. У ім важна не толькі выкананне прызначэння ўрача, але і псіхалагічная падтрымка пацыента. Владислава Голобойкіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». І да навінаў кампаній. Паход у краму – частка нашай штодзённасці. А што, калі звыклыя пакупкі могуць стаць ключом да выканання самай запаветнай мары? У крамах «Еўраопт» і «Хіт» стартаваў новы 215-й тур рэкламнай гульні «Удача ў прыдачу». Далучайцеся да гульні, якая ўжо змяніла жыцці тысяч беларусаў. 1 мая стартовал 215-й тур самой масштабной рекламной игры страны, которая по количеству победителей и призов уже вошла в Книгу рекордов Беларуси. И в этот раз ставки невероятно высоки. 2 новые квартиры в престижном минском ЖК «Вершина», роскошный премиальный кроссовер и крупные денежные призы в 30, 40 и 50 тысяч рублей, а также 10 тысяч сертификатов по 10 рублей на следующие покупки. Вы пока не выигрывали, шансов в этом туре на победу стало еще больше. Если выбор стоит, либо выбрать товар удачи, либо нет, а и то подходит, то беру товар удачи, вдруг на удачу. Верю в победу, наверное, более крупный приз, и всем рекомендую. Не смотрю на это, участвую, не участвую. Прихожу, беру товар, картой пробиваю. Если попадается, значит попадается, нет, нет. Так что получилось сегодня, что я участвую. Секрет победы, как всегда, прост. Покупайте нужные вам товары удачи на сумму от 2 рублей в чеке и применяйте при расчетах бонусную карту Е+. Чем больше покупок вы совершите, тем больше кодов получите. Кстати, начисление происходит автоматически, так что не упустите шанс. Я хожу в магазин «Еўраопт», покупаю продукты и не задумываюсь о том, что среди них могут попасться товары удачи. Я могу выиграть хорошие призы и насладиться этими покупками. Кто станет обладателем 2 минских квартир, мощного кроссовера, крупных денежных сумм и сертификатов на следующие покупки, узнаем уже 5 июня. Прямая трансляция розыгрыша начнется в 18:20 на телеканале ОНТ, а также в социальных сетях «Еўраопт». Не упустите свою возможность испытать судьбу. Просто продолжайте делать свои обычные покупки, и пусть они приведут вас к большой удаче. Виктория Шахворостова, Анна Кустачева, Александр Швыдаков. Телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Мастіч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Благодаря судебному исполнителю гомельчанин вернул 43 тысячи долларов. Полгода назад мужчина одолжил своему знакомому крупную сумму денег без процентов, заверив сделку у нотариуса. Когда подошел срок возврата, заемщик исчез. С целью побудить мужчину рассчитаться, судебный исполнитель арестовал его автомобиль, который после процедуры оценки был оставлен неплательщику на ответственное хранение. Кроме того, он выявил должника в собственности коммерческую недвижимость и наложил запрет на продажу и любые действия с этим имуществом. Все эти меры заставили должника пошевелиться. Он изыскал средства и полностью погасил долг, после чего арест машины был снят, а запрет на сделки с недвижимостью отменен. Исполнительное производство окончено фактическим исполнением. В Калинковичах произошло смертельное ДТП. Водитель автомобиля «Тойота» двигался по улице Советской. При повороте налево не предоставил преимущества в движении мотоциклисту, который двигался во встречном направлении. В результате столкновения водитель двухколесного транспорта от полученных телесных повреждений скончался в больнице. В Светлогорске при пожаре погиб мужчина. Возгорание в квартире зарегистрировано по улице Социалистической. Прибывшие спасатели на полу в горящей комнате обнаружили собственника квартиры без признаков жизни. В результате пожара повреждено имущество в комнате. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, будьте внимательны в обращении с огнем, не оставляйте его без присмотра. Исключите курение в местах для сна. Также рекомендуем установить в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара.
Не обошлось без пожара и в Добружском районе. В деревне Усовская Буда огонь также охватил одну из квартир жилого дома. В результате возгорания повреждено имущество на кухне. Вероятная причина произошедшего – короткое замыкание электропроводки. Пожар ликвидирован до прибытия подразделений МЧС. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Кирилл Данилин попал в символическую сборную 7-го тура чемпионата страны по футболу высшей лиги. Полузащитник Гомеля отыграл все 90 минут в домашнем матче против Ислачи. С его передачи Селинский поставил точку в поединке, оформив итоговый счет 2-0. Футболистки молодежной женской команды Гомеля Яна Панасевич и Таисия Шток вызваны в сборную Беларуси в У-15. В период с 18 по 21 мая они примут участие в учебно-тренировочном сборе, который пройдет в рамках подготовки к турниру развития УЕФА 2026 года. Еще один жлобинчанин уезжает в НХЛ. 20-летний нападающий Егор Бориков заключил 3-летний контракт новичка с Ютой, которая выбрала его на драфте прошлым летом в 4-м раунде под общим 110-м номером. Соглашение начинает действовать с сезона 26-27 и носит двусторонний характер. Бориков дважды становился чемпионом Беларуси с «Металлургом». Гомельские ВРЗ и БЧ узнали своих соперников в 1/4 финала плей-офф чемпионата страны по мини-футболу. В последних матчах регулярки команды не смогли добиться побед. Железнодорожники проиграли на выезде Меркурию, а ВРЗ спас ничью на последних секундах домашнего матча против Бутик Авто. Соперник в плей-офф – Меркурий. Противостояние начнется 16 мая. Днем позже БЧ начнет серию с Минском.